Добры дзень, мяне завуць Ільяс Мінкевіч. Я запрашаю вас у Кавельскую сярэднюю школу. Дэвіз нашай школы: «Вучымся, развіваемся, расцём». Расце моцным і дужым той, хто мае моцныя карані. Наша задача — помніць, вывучаць і абараняць свае карані і спадчыну. Давайце пазнаёмлю вас з нашай камандай. Я Сварамовіч Ксенія, юны фалькларыст і літаратар. Барэша Анастасія, экскурсавод школьнага музея і журналіст. Пазбановіч Карына, фалькларыст і эколаг. Валерыя Русак, фалькларыст і юны журналіст. А разам мы каманда! Наш праект «Культурны код. Духоўная спадчына Канвелічскага краю» накіраваны на вывучэнне і папулярызацыю фальклорнай спадчыны родных мясцін. Мы ўдзельнічаем у фальклорных экспедыцыях, запісваем і сістэматызуем фальклорныя творы, дзелімся нашымі адкрыццямі і знаходкамі, праводзім экскурсіі, ствараем квесты, каб нашыя сябры, малодшыя школьнікі і ўсе жадаючыя маглі прайсці сцяжынкамі малой радзімы і самі ўсё ўбачыць і пачуць. Канвалія, ад слова майскі ландыш, назва гісторыка-краязнаўчага музея, фальклорна-краязнаўчага лагера, які функцыянуе летам на базе установы адукацыі. Канвалія — гэта не проста музей і лагер, а вялікая супольнасць, дзе мы разам даведваемся пра месца, дзе жывём. Мы не толькі вывучаем факты з кніг, мы самі даследуем прыроду і культуру нашага краю. Канвалія дапамагае нам лепш зразумець, хто мы і чаму наш рэгіён такі асаблівы. Кожнае лета наша школа пераўвасабляецца, класы заціхаюць, а затое ажывае двор, бібліятэка, музей. Гэта час лагера. Мы, хлопцы і дзяўчаты, збіраемся разам не для таго, каб проста адпачываць. Мы ідзём і едзем у экспедыцыі, сустракаемся з мясцовымі жыхарамі, запісваем тое, што яны памятаюць: легенды, паданні, быліцы, гісторыі пра мінулае. Канвалія — гэта не проста музей, лагер, а гэта наш спосаб жыцця, калі ты ў адказе за сваю малую радзіму. Важна жыць, не згубіўшыся ў глобальным свеце без межаў, а ведаць, хто мы і адкуль нашы карані. На занятках з юнымі фалькларыстамі мы знаёмімся з жывым бытаваннем вуснай народнай творчасці. Удасканальваем веды пра жанравы склад і мастацкую спецыфіку твораў беларускай вусна-паэтычнай народнай творчасці. Авалодаем прыёмамі, метадамі збірання нацыянальнага фальклору, а таксама вывучаем агульную фальклорную сітуацыю ў раёне. Займаемся зборам народных твораў. Воранаўшчына кранута працэсам урбанізацыі, што паспрыяла захаванню карэннага насельніцтва традыцыйнай культуры, а значыць, ёсць што збіраць і юным, і вопытным фалькларыстам. Школа юнага фалькларыста — гэта не проста гурток, гэта сур'ёзная навука. Нас вучаць, як правільна размаўляць з чалавекам, як задаваць пытанні, каб ён раскрыўся, успомніў мінулае, як дакладна фіксаваць усе дэталі, запісваць. Кожны апавядальнік — скарб. Часам мы запісваем голас на дыктафон, а потым разам расшыфроўваем. Робім літаратурную апрацоўку. Задача фалькларыста — фіксаваць і раскладаць па палічках жывую памяць. Быць фалькларыстам цікава і захапляльна. У час паходаў у сцяжынкі малой радзімы мы бяром карты, запісныя кніжкі ды ў дарогу. Шукаем старыя могілкі, зніклыя хутары, дапытваемся, чаму мясцовасць завецца менавіта так. Творчы патэнцыял, закладзены ў беларускай вуснай народнай творчасці, эфектыўна выкарыстоўваецца ў культурна-асветніцкай дзейнасці з моладдзю і дарослымі людзьмі, а таксама ў забаўляльных мерапрыемствах, звязаных з нацыянальнымі святамі і абрадамі. Мы склалі тапанімічны слоўнік Канвелійскага сельскага савета, дзе тлумачыцца паходжанне назвы населенага пункта, даюцца кароткія гістарычныя звесткі. Дзмітрый Ліхачоў называў тапаніміку мовай зямлі, памяць пра паходжанне родных назваў пераходзіць з пакалення ў пакаленне. У час фальклорных экспедыцый мы даведаліся аб этымалогіі паходжання назваў нашай мясцовасці. Тапанімічныя легенды і паданні — гэта аповеды, з якіх можна даведацца, як жылі, чым займаліся і ў што верылі нашы продкі. Так, пераязджаючы з аднаго населенага пункта ў другі, мы не проста сабралі шэраг цікавых фактаў, мы навучыліся чытаць мову зямлі, чытаць мясцовасць. Кожная назва была загалоўкам, а кожная гісторыя апавядальніка — тэкстам, часам кароткім, часам паэтычным, часам жудасным. Сабраныя і запісаныя фальклорныя творы мы папулярызуем у час правядзення квэст-гульняў сцяжынкамі роднага краю, шляхамі продкаў, прысвячэнню фалькларысты. Гэта нашы своеасаблівыя справаздачы, падзвядзенне вынікаў. Традыцыйнымі сталі сустрэчы са старажыламі вёсак. Разам мы танцуем тыя самыя танцы, якім нас вучылі бабулі, спяваем развучаныя намі песні. Фальклорная спадчына — гэта повязь людзей розных пакаленняў. А цяпер давайце завітаем да юных журналістаў. Каб аб нашых пошуках і знаходках даведалася яшчэ больш людзей, мы выпускаем часопіс таксама «Канвалія». У часопісе мы публікуем найцікавейшыя легенды, інтэрв'ю, фатаграфіі з нашых паходаў і экспедыцый. Малюнкі рыхтуем самі. Часопіс «Канвалія» як наш голас. Яго чытаюць і ў школе, і ў раёне, і нават артыкулы друкуюць на старонках воранаўскай газеты. Часопіс гэта не проста спроба пяра, а голас юнага фалькларыста, краязнаўцы. Апошні нумар нашага часопіса прысвечаны дэманічным апавяданням, сабраны на нашай тэрыторыі. Персанажы апавяданняў — чалавек і дэманічная істота. Вялікай папулярнасцю карыстаецца чорт. Сюжэт канвалійскіх дэманічных апавяданняў будуецца на тым, што дэманічная істота імкнецца нанесці шкоду чалавеку. Русалка і вадзяны заманьваюць у ваду і топяць. Лесавік садзейнічае таму, каб чалавек заблудзіўся ў лесе і загінуў. Чорт жанчын-вадзіцей збівае з панталыку, скідвае з дарогі. Некаторыя дэманы могуць быць нейтральнымі ў адносінах да чалавека і нават дапамагаць яму. Прывід Ганулькі суцяшае дзяцей, шкадуе іх. Дамавічок дапамагае гадаваць немаўлят, спявае ім песні па начах. З асобнымі персанажамі звязваецца нават пэўны вобраз жыцця. Напрыклад, дамавік па начах можа даглядаць коней, расчэсваць імі грывы або калыхаць, люляць маленькіх дзяцей, калі яны прачнуліся, спяваць ім ціхім голасам калыханкі. Чэрці разводзяць вогнішчы, танцуюць для іх, гуляюць у карты, наладжваюць вяселлі і розныя забаўкі. Русалкі танцуюць і спяваюць, гайдаюцца на галінках бярозы, грэюцца на сонцы, расчэсваюць свае доўгія валасы. Наш даследчы праект «Культурны код. Духоўная спадчына Карвельскага краю» стаў для нас не проста вучэбным заданнем, а жывым досведам сувязі з радзімай. Працуючы разам, мы адкрылі, што гісторыя нашага краю жыве не толькі ў кнігах, але і ў памяці людзей, у назвах рэк і ўзгоркаў, у паданнях, што перадаём з пакалення ў пакаленне. Фальклорныя экспедыцыі, сустрэчы са старажыламі, запісы легенд і тапанімічных назваў ператварыліся ў дыялог пакаленняў, дзе кожнае апавяданне — гэта частка нашай агульнай ідэнтычнасці. Мы зразумелі, што фальклорная проза — гэта не проста цікавыя гісторыі пра русалак, вадзяных або дамавікоў. Гэта люстэрка, у якім адлюстраваны свет поглядаў, вераванняў і штодзённых клопатаў нашых продкаў. Кожны запісаны намі твор — гэта ключ да разумення, як яны бачылі свет, чаго баяліся і на што спадзяваліся. Мы сталі тымі, хто можа перадаць культурны код малой радзімы, нашых карвельскіх ваколіц. Засумавалі ці вольны ў вас час? Прыязджайце ў Канвелішкі, чакаем мы вас!